Ці здаралася ў вас так? Вы ідзеце да крамы толькі па некалькі прадуктаў, а выходзіце з поўным кошыкам і чэкам, які значна больш, чым вы планавалі. Мяне клічуць Аня Ткачэнка, і на гэтым канале я расказваю пра асабістыя фінансы і простыя інструменты кіравання грашыма ў паўсядзённым жыцці. Адна з самых простых звычак, якая сапраўды дапамагае эканоміць грошы і час, гэта складанне спісу прадуктаў перад паходам у краму. Калі пакупкі запланаваныя загадзя, мы не купляем лішнія прадукты, якія потым проста псуюцца ў халадзільніку. Акрамя таго, спіс дапамагае спакайней і больш асэнсавана выбіраць прадукты і не паддавацца імпульсіўным пакупкам. Каб зрабіць гэты працэс зручнейшым, я стварыла файл Google Sheets для складання спісу пакупак. Зараз я пакажу, як ён выглядае. У апісанні пад відэа я пакіну спасылку на гэты файл, каб вы маглі скапіраваць яго сабе. Вось так выглядае ўжо запоўнены файл. У гэтым файле ёсць два аркушы, прадукты і спіс. На першым аркушы я захоўваю ўсе прадукты, якія мы звычайна купляем. Я падзяляю іх на катэгорыі: садавіна, гародніна, малочныя прадукты, мяса, рыба, выпечка і іншае. У катэгорыі іншыя таксама уваходзяць напоі. Калі мне трэба скласці спіс пакупак, я проста азначаю патрэбныя мне прадукты птушачкамі, і адначасова на другім аркушы аўтаматычна фарміруецца ўжо гатовы спіс пакупак. Каб адначасова выдаліць усе зазначаныя птушачкі, трэба зазначыць слупок, клікнуць прабел, і потым яшчэ раз прабел. Файл, дарэчы, вельмі лёгка наладзіць пад сябе. У кожнай катэгорыі можна выдаліць радок, выдаліць дадзены ў радку, альбо дадаць свой прадукт. Мне падабаецца, калі ўсё роўненька пад лінеечку, таму я яшчэ раблю звычайна сартаванне радкоў па алфавіту. Вось так гэта робіцца. Для кожнага прадукту я дадала прыкладную цану. Яна, канешне, можа крыху змяняцца, але калі ў табліцы ёсць цана і колькасць, гэта дапамагае зразумець, колькі прыкладна будзе каштаваць увесь кошык у краме. І гэта будзе відаць у аркушы спіс. Як я ўжо казала раней, тут я бачу толькі тыя прадукты, якія адзначыла. І табліца сама падлічвае прыкладную суму ўсіх маіх пакупак. Ну і акрамя таго, я дадала невялікі кантроль бюджэту. Напрыклад, можна задаць ліміт на сённяшнія пакупкі, напрыклад, 100-200 рублёў, злотых. І табліца пакажа, колькі грошай яшчэ застаецца ў межах гэтага ліміту. І вось, дарэчы, а валюце. Цэны на двух аркушах напісаныя ў злотых, але валюту вельмі проста змяніць. Каб гэта зрабіць, мы робім так. Выбіраем слупкі з валютай і, утрымліваючы, каб некалькі радкоў выбраць, мы утрымліваем клавішу Ctrl і ідзем у фармат, лічбы і выбіраем там валюту. І тое самае робім у другім аркушы. Мне вельмі падабаецца гэты фармат, таму што фармат менавіта Google Sheets, таму што я магу адзначыць прадукты дома на камп'ютары, а ў краме проста адкрыць файл у тэлефоне і карыстацца ім як звычайным спіскам пакупак. Мы не ходзім за прадуктамі з ноутбукам звычайна. І, дарэчы, я, напрыклад, магу нешта ўпісаць у свой файл, калі, напрыклад, нешта гатую дома. І пакажу вам, як выглядае гэта на тэлефоне. Так, я адкрываю файл на сваім тэлефоне. Ну і ўсе змены, якія ўжо былі запісаныя на камп'ютары, ўжо відаць на маім тэлефоне. Праз тэлефон я таксама магу дадаць ці выдаліць любы радок, які мне патрэбны ці не патрэбны, уручную пісаць цэну, колькасць, паставіць птушачку, і ўсё будзе адразу бачна на аркушы спіс.
Праз тэлефон таксама я магу змяніць ліміт на сёння. Зробім яго трохі меншым. Ну і калі я ў краме, я птушачкай у спісе адзначаю, што я купіла. Ну і гэты радок аўтаматычна выкрэсліваецца. Вось так працуе мой просты файл для складання спісу пакупак. Ён дапамагае мне хутка складаць спіс, кантраляваць выдаткі і нічога не забываць купіць у краме. Напішыце, калі ласка, ці карыстаецеся вы спісам пакупак у сваім паўсядзённым жыцці. Падпісвайцеся на мой канал. Тут я буду дзяліцца рознымі цікавымі рэчамі пра асабістыя фінансы і інструментамі для кіравання грашыма. І дзякую, што даглядзелі гэта відэа да канца, і да сустрэчы.